На парадку дня апошняга ў 2017 пасяджэння вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця Брэсцкай вобласці за год, прагноз на 2018 і зацвярджэнне абласнога бюджэта на наступны год. Са справаздачай аб выкананні рэгіёнам сацыяльна-эканамічных паказчыкаў перад дэпутатамі выступіў старшыня аблвыканкама Анатоль Лис. Ён адзначыў станоўчую дынаміку ў развіцці абласной эканомікі. З 6 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці 5 выконваюцца ў поўным аб'ёме, а некаторыя і перавыконваюцца. У іх ліку аб'ём вытворчасці рэгіянальнага валавага прадукту, вытворчасць працы, экспарт тавараў і паслуг. Дастойна выглядае вобласці сярод іншых рэгіёнаў рэспублікі. Па большасці важнейшых індыкатараў развіцця брэсцкі рэгіён у ліку лідараў. Прычым з тэмпамі росту вышэйшымі за сярэднерэспубліканскія. Па выніках года чысты прыбытак вобласці складзе каля 1 мільярда рублёў. В текущем году основным драйвером роста валового регионального продукта стал реальный сектор экономики. Рост производства достигнут практически во всех отраслях промышленности. Причем в текущем году, в отличие от предыдущих лет, лидерами стала не только пищевая и перерабатывающая промышленность, но и другие отрасли. Добрые вынікі дэманструе і сельская гаспадарка. Па выніках 11 месяцаў вобласць на першым месцы ў рэспубліцы па сярэднесутачнай прыбаўцы ў вазе свіней. Прадуктыўнасці дойнага статка, пры росце аб'ёмаў вытворчасці малака і яго таварнасці. На другім па прыросце прадукцыі буйной рагатай жывёлы. Нарыхтаваны аб'ём травяных кармоў дазволіў за 2 апошнія месяцы павялічыць вытворчасць малака на 7,3%. Гэта самы высокі прырост сярод абласцей. Каля 60% неплацежаздольных прадпрыемстваў палепшылі свой фінансавы стан. Але галоўнае, адзначыў кіраўнік рэгіёна, гэта рост доходаў гаспадарак і іх работнікаў. Без этого нельзя вести обновление, развивать производство, привлекать в отрасль высококвалифицированных специалистов, закреплять молодые кадры на селе. Для этого необходимо в первую очередь подтянуть отстающее хозяйство. Это наш резерв в росте производства основной товарной продукции хозяйств, молока и мяса, и наращивание экспортных поставок перерабатывающих предприятий. Падчас пасяджэння абласны дэпутацкі корпус зацвердзіў праект прагноза сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна на наступны год. У ім вызначана 5 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці: рост аб'ёму валавага рэгіянальнага прадукту, прадукцыйнасці працы, экспарту тавараў і паслуг, а таксама прамых замежных інвестыцый. Данные параметры мы планируем обеспечить за счет роста, прежде всего, объемов промышленного производства, валовой продукции сельского хозяйства, строительно-монтажные работы, розничного товарооборота, создание 715 новых предприятий в сфере малого бизнеса. Для содействия в создании предприятий планируется направить 2,8 миллиона рублей государственной поддержки. У нас самое главное хороший задел, который мы создали в этом году, и есть все основания для поступательного роста в будущем году. На пасяджэнні зацверджаны абласны бюджэт на будучы год, як і раней ён захоўвае сацыяльную накіраванасць. Асаблівая увага будзе нададзена павышэнню ўзроўню зарплат работнікаў бюджэтнай сферы. Для абласнога дэпутацкага корпуса гэтае пасяджэнне апошняе ў такім складзе. Ужо 18 лютага выбаршчыкі вызначаць, якім будзе абласны савет 28-га склікання. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».